Ларыса Гапеева. Сяброўства на зямлі такая сіла, што без яго на свеце цяжка жыць. Куды б цябе жыццё не занасіла, старайся гэтым словам даражыць. Жыццё не раз сяброўствам нас праверыць, дасць разабрацца з часам, хто есть хто. Сапраўдны сябар у цябе паверыць, калі не будзе верыць уж ніхто. Сапраўдны сябар дараваць умее, усё асіліць можа, усё сцярпець. Заўсёды падтрымае, зразумее, калі ніхто не зможа зразумець. І ён не дасць табе з дарогі збочыць, і прыйдзе да цябе раней бяды. Хай нават нехта дрэннае прарочыць, з табою будзе побач ён заўжды. На раздарожжы ён цябе не кіне, дарогай з ім вы пойдзеце адной, у цяжкую хвіліну не пакіне, за праўду разам кінецца ў бой. І крыўдным словам сэрца не параніць, і радасцю падзеліцца з табой. Ніколі ў жыцці табе не здраздзіць надзейны і сапраўдны сябар твой. Сяброўства на зямлі такая сіла, што без яго на свеце цяжка жыць. Куды б цябе жыццё не занасіла, старайся гэтым словам даражыць.